І розпочинаємо традиційно з анонсу. У православных и греко-католиков Великая Суббота, передадзень Воскрешения Христова. І так треба і сподіватися і у наших таких справах, що стосується і Білорусі, України, що як не було б змрочно, але ж буде світ і буде воскресіння. Свято-светлые или безбожники будут стрелять и у свята. Гэта будзе найасаблівы Вялікдзень, гэта будзе найсакральны Вялікдзень за ўсю гісторыю Украіны. Адкладзеныя крэдытныя забавязанні, ці гэта палёгка для бюджэту. Можна буде видати які інвестиційні проєкти на підтримку підприємств, на бюджетникам, силовикам, всім гэтым. Правослаўныя і грэка-каталікі адзначаюць Вялікую суботу. Сярод галоўных падзеяў асвячэнне ежы і наведванне труны Гасподняй. Сёлета вялікі адбітак на свята наклала вайна Расіі супраць Украіны. Мільёны людзей сустракаюць гэтае свята не ўдома, мільярды моляцца пра адно і тое ж, каб хутчэй гэтая вайна скончылася. Ужо праз некалькі дзён, праз некалькі гадзін у цэрквах распачнуцца ўсяночныя службы, а пакуль паглядзім, як вернікі сустракалі Вялікую суботу ў Польшчы і Літве. Святочная служба на беларускай мове прайшла ў грэка-каталіцкай царкве Святой Троіцы ў Вільні. На службу прыйшлі беларусы і украінцы. Вера і малітва сталі яшчэ больш патрэбныя людзям падчас вайны ва ўкраіне. Без цього дуже важко. Усё вельмі складана, але падчас малітвы ты адчуваеш, што не адзін, і гэта вельмі добра. Дзеці мае далёка ад мяне, але сёння яны таксама ўсе ў царкве. Этот праздник нам еще больше нас воодушевляет на добрые дела и к молитве призывает, благодаря которой, может быть, опомнятся те, кто повинен в этом большом человеческом несчастье в мире. Христос воскрес, значить, воскресне і наша батьківщина, і сили світла перемогуть сили темри і зла. У церквах у Вялікую суботу чытаюць прароцтвы са старога запавету, прысвечаныя пахаванню Ісуса Хрыста і захаванню ягонага цела ў труне. Ісус Христос не просто помер, Ён же зайшоў у ад і разрушыў, пакуль знаходзіўся ў гробе, ён душой зайшоў у ад і вызваліў адтуль людзей, якія былі ў аду. І мы гэта якраз і святкуем. У нас пакуль што няма такого, что такого же торжества, что мы Иисус Христос воскрес. Але мы ведаем, что Он уже воскресне, и мы ведаем, что Он уже выратаваў людей. Штогод у Вялікую суботу у святыню Воскрешення Христова у Іерусаліме сыходзіць дабрадайны агонь. Цырымонія традыцыйна прываблівае дзесяткі тысяч праваслаўных паломнікаў. Абрад нагадвае, што Бог дараваў людзям святло і свабоду. Увечары гэты агонь даставяць у Варшаву, і кожны вернік зможа запаліць ад яго сваю знічку. Сёлета ў варшаўскай парафіі спачыну Прасвятой Багародзіцай людзей яднае вера не толькі ў Бога, але і ў мір ва ўкраіне. Прыйшоў з думкамі, каб хутчэй прыйшоў мір і каб гэтым расейцам прыйшоў розум. А як прыйдзе да іх розум, то ўсё гэта скончыцца, бо вельмі цяжка гаварыць пра гэтую вайну. З такімі цяжкімі думкамі усё цяжка і складана, не перадаць. Пакуль Расія будзе існаваць як дзяржава, яна будзе прыгнятаць і Украіну, і Беларусь са страшнай сілай. Цяпер удар па Украіне, магчыма, будзе удар і па Беларусі. Я з Киева. Я хочу, чтобы в Киеве был мир. Это самое главное. И здоровье всем нашим родным. И чтобы наши мужчины были живые там. Нягледзячы на змрочны настрой, людзі трымаюцца святочных традыцыяў. Фарбуюць яйкі і пякуць паскі. Асвячэнне велікоднай ежы традыцыйна адбываецца пасля службы. Я родам з горы, у мяне такі арнамент, завецца бойкаўскі, як мяне бабуля навучыла і маці. І што ўкладала? Каб быў мір на гэтым свеце. Малявала раслінкі, каб хутчэй была перамога. Я 6 раніцы ўстаю і адразу тэлефаную сыну. І толькі адна думка, ці возьме тэлефон, ці падыме, ці нехта іншы пазвоніць.
Што магу сказаць? Каб быў мір на гэтым свеце. Фарбування Фарбаванне яек – гэта спосаб, якім людзі хочуць праславіць свята, якім хочуць узняць свята на новы эмацыйны ўзровень, каб наша душа, цела, вочы, каб усё ўзяло ўдзел у гэтым васкрашэнні. Гэта рабілі нашыя сваякі, і гэта склалася ў традыцыю. Сёлета варшаўскую парафію спачыну Прасвятой Багародзіцы наведала рэкордная колькасць людзей. Пераважная большасць з іх прыехала ў Польшчу з заходніх рэгіёнаў Украіны – Львова, Івана-Франкоўску, Вінніцы. Гэтыя людзі беглі ад вайны ў сябе на радзіме. Як кажа украінская прымаўка, як трывога, то да Бога, і таму заўсёды, як нешта здарыцца важнае, дрэннае, то людзі пачынаюць думаць, а можа нам трэба Божая дапамога, але гэтае вельмі чалавечае і вельмі карыслівае. Яно не азначае, што людзі увервалі. Яно азначае толькі, што людзі хочуць сябе выратаваць. Але ж увесь велікодны тыдзень, які адлюстроўвае апошнія дні зямнога жыцця Ісуса Хрыста, паказвае, што апошняе слова ніколі не будзе за злом. Ісус Христос пакутваў, быў распяты і пахаваны, але ўваскрэс. У всех гэтых трагедыях мы заўсёды знаходзімся пасля смерці чагосьці, але мы ведаем, што будзе ўваскрасенне. І так вот трэба і спадзявацца і ў нашых такіх справах, што кастрычацца і Беларусі, Украіны, што як не было б змрочна, але ж будзе свет і будзе воскресенне. Менавіта ў такіх трагічных сітуацыях, як цяпер, людзям павінна дапамагаць хрысціянская вера, бо яна нясе веру, надзею і любоў. І ў гэтым уся мудрасць хрысціянства. Ольга Васильева, Белсат. Калі дабрадзейны агонь сышоў, значыць, будзе жыццё. Але, відаць, не для ўсіх. Сёння стала вядомым, што расійскія акупанты засталіся глухімі да заклікаў утрымацца так званага велікоднага перамір'я. Абстрэлы ўкраінскіх гарадоў і мястэчак актыўна працягваюцца ўвесь дзень. Дзеля бяспекі людзей каменданцкая гадзіна распаўсюджаная і на велікодную ноч. Сярод іншага, напярэдадні свята ў Бучы завяршаецца эксгумацыя забітых акупантамі людзей. Украінцы масава вяртаюцца на радзіму з-за мяжы, а гуманітарнага калідору з Азовсталі так і не зрабілі. Наадварот, тэрыторыю заводу сёння зноў бамбавалі расейцы. Як трываюць простыя людзі у зусім няпростых абставінах, распавядзе Владзімир Старыковіч. Очень хотим вернуться все домой, хотим вернуться живыми, хотим увидеть своих родителей, не родителей, родных там. Украіна напярэдадні Вялікадня. У новым відэа з бамбасховішча заводу «Азовсталь» украінскія вайскоўцы раздаюць нешматлікія слодычы дзецям, каб хоць неяк іх падтрымаць і парадаваць. Хочем отсюда поскорее выбраться, и спасибо военным, которые нам приходят, еду приносят. Спасибо им за поддержку. Гэтая жанчына застаецца на Азовсталі ўжо амаль 2 месяцы. Жыхары бамбасховішча чарговы раз просяць бяспечнага гуманітарнага калідору, каб выехаць на неакупаваную украінскую тэрыторыю. Майму дзіцяці неабходна знаходзіцца на мірных тэрыторыях. Усім дзецям. У нас тут шмат дзяцей. Мы патрабуем эвакуацыі з камбінату «Азовсталь» і вельмі просім аб гарантыях бяспекі для нашых дзяцей. Тым часам мэр Бучы Анатолій Федарук паведаміў, што ў горадзе завяршаецца эксгумацыя загінулых у выніку расійскай акупацыі. На сённяшні дзень у Бучы і ваколіцах знайшлі 412 целаў. Гэта кожны трэці загінулы ў Кіеўскай вобласці. У моргах працуюць інфармацыйныя цэнтры і валанцёры, якія дапамагаюць сваякам знайсці, апазнаць і пахаваць сваіх блізкіх. Уже третій день я живу без свого сина. Ужо трэці дзень я жыву без свайго сына. Хачу сказаць, калі у вас ёсць бацькі, беражыце сябе дзеля сваіх бацькоў, бо я не ведаю, як можна перажыць гэткую страту. Прошу извинить, потому что... Беларускі трэнер Леонид Кучук, які трэнуе футбольны клуб «Рух» са Львова, гаворачы пра падзеі ва ўкраіне, не здолеў стрымаць слёз. Считаю, что то, что происходит на Украине, это на самом деле геноцид. Масавыя пахаванні ўкраінцаў працягваюць знаходзіць у ваколіцах Ірпеню, Барадзянкі, пад Марыуполем. Доступ да некаторых з іх ускладнены. Мы зараз працуем на дэакупаваных тэрыторыях, там, дзе ёсць магчымасць працаваць, дзе тэрыторыі размінаваныя, дзе следчыя і эксперты маюць доступ да адпаведных лакацый.
Сёння расейцы абстрэльвалі ракетамі Харкаў, Адэсу, Андрэюку ды іншыя месцы. У Адэсе папярэдне вядома пра 5 загінулых і 18 параненых. Украінскія ўлады папярэджваюць пра магчымасць правакацыяў ворага і на сам Вялікдзень. Нягледзячы на гэта, на ўезд ва ўкраіну ўтварыліся чэргі. Людзі хочуць вярнуцца дадому на адно з самых важных рэлігійных сямейных святаў, нават калі самога дому ўжо няма. Зараз в Україні Зараз адбываецца кульмінацыя украінскай гісторыі, і таму гэта будзе найасаблівы Вялікдзень, гэта будзе найсакральны Вялікдзень за ўсю гісторыю Украіны. України. Ува ўсіх гэтых гісторыях уражвае вытрымка і высокі маральны дух украінцаў. Беларускі псіхолог Алла Марцинович, якая амаль год пражыла ва ўкраіне, распавяла пра гэтыя рысы украінскага менталітэту. Я сделала вывод, и по войне это очень видно, что это очень мужественный народ. И чтобы им не припало вообще на долю, на плечи, они это все переживут. То есть это такой настоящий казацкий, несломленный характер. Паводле псіхолага, украінцы талерантныя людзі, аднак ім амаль невядомае пачуццё страху, а прабачэння акупантам і тым, хто іх падтрымлівае, чакаць не варта. Бо украінцы найперш уражаныя не звязанымі з вайною пабытовымі цяжкасцямі, але пачуццём несправядлівасці і пытаннем «за што?». Владимир Старыкович, Белсат. Кампанія А1 Тэлеком Аўстрыя Груп, якой належыць беларускі мабільны аператар А1, пастанавіла не сыходзіць з Беларусі. Пра гэта паведаміла аўстрыйскае выданне «Кур'ер». На долю А1 прыпадае 16% аперацыйнага прыбытку групы А1 Тэлеком Аўстрыя Груп. Паводле крыніцы «Кур'еру» мексіканскі мажарытарны ўладальнік Америка Мувіо галасаваў за сыход з Беларусі, але супраць выступілі прадстаўнікі прафсаюзу і аўстрыйскай кампаніі. Яны баяцца, што гэта прывядзе да скарачэння працоўных месцаў у Аўстрыі. Прэс-сакратар канцэрну Міхаэль Йофлер адзначыў, што гэткі сыход ударыць толькі па насельніцтве і па 2300 працаўніках А1 у Беларусі, але не па рэжыме. Ён таксама заявіў, што гэты аператар робіць істотны ўклад у развіццё грамадзянскай супольнасці і ў забеспячэнне насельніцтва інтэрнэтам. За студзень-сакавік сёлета раздробны таваразварот у Беларусі вырас на 6,5% да ўзроўню мінулага года. Што праўда, летась за аналагічны перыяд продажу ў нашай краіне абваліліся на 4,5%. І таму цяперашні спажывецкі бум насамрэч выглядае куды сціплейшым. Зрэшты, гэтак і з новым эканамічнымі абяцанкамі рэжыму Лукашэнкі. Гучыць прывабна, а капнеш крыху і аптымізм растае. Валера Руселік працягне. Ой, няўжо ж дачакаліся. Паміж абразамі ў бок суграмадзянаў, нязгодных з яго кіраваннем і абвінавачваннямі ў бок захаду, Лукашенко раптам загаварыў пра тое, што самае галоўнае гэта ўсё-ткі людзі. У часе нарады па сёлетняй бюджэтнай палітыцы узурпатар заявіў, што а. эканоміка павінна працаваць, б. усё, што ён робіць, дзеля людзей. Самое главное, во имя чего мы все тут обсуждаем, совещаемся, во имя чего это? Балансирование бюджета, еще чего-то там. Ради людей, а это заработные платы, зона ответственности бюджета – это наши бюджетники, ну, естественно, пенсионеры. Пан сказаў, слугі згодна паківалі галовамі. І вось уже міністр фінансаў Юрый Селівестраў абяцае рост пенсіяў і заробкаў бюджэтнікам да жніўня-верасня. Што, праўда, канкрэтных лічбаў не назваў. Ды як ты іх назавеш, калі бадай адзіная рэальная магчымасць дадаць тэмпаў у эканоміцы і, адпаведна, дадаць да заробкаў бюджэтнікам і пенсіянерам зноўку ўключыць друкарскі станок, паціскае плячыма эканаміст Леў Марголін. Раней яны хаця б, некаторой ступені кампенсавалі тое, што ўжо з'ела інфляцыя. А зараз я думаю, што калі, скажем, у тым жа жніўні зноў на 5 ці нават на 8% падымуць пенсіі, гэта ніякага істотнага ўплыву на дабрабыт пенсіянераў не заробіць. Зрэшты, ёсць і іншыя спосабы напоўніць айчынны бюджэт, заўважае эканаміст Ярослаў Романчук. Лукашенко спадзяецца, што беларускія прадпрыемствы возьмуць у дзяржаўны заказ Расіі, кантрабанда пойдзе, і яшчэ цікавая такая крыніца, згодна з планам нашага ураду, легалізаван майнінг. Вось і майнінг праз рэзідэнтаў парка высокіх тэхналогій, таксама рэзідэнтаў парку кітайскага, яны могуць майніць. А тут яшчэ і Расія прыкладна на год адтэрмінавала Лукашэнку выплату больш як $1 мільярд США па крэдытных абавязальніцтвах.
Гэта ўжо дапамога, таму што гэты мільярд быў запланаваны і яго не трэба будзе плаціць, так што можна будзе выдаць на нейкія інвестыцыйныя праекты, на падтрымку прадпрыемстваў, на бюджэтнікам, сілавікам, усім гэтым. Так што, ведаеце, калі не трэба плаціць, гэта вельмі добра. Зрэшты, гэты мільярд папросту даплюсуецца да выплатаў на лета, ды і новых крэдытаў замест рэкампенсацыі старых крамлёўцы даваць не спяшаюцца, заўважае Леў Марголін. Яны добра разумеюць, што можна даць сколькі заўгодна грошай, але іх няма чым будзе аддаваць у бліжэйшай перспектыве. Я маю на ўвазе перспектыву, скажем, такую 3-5 гадоў. Вось. А па-другое, у Расію самой не вельмі добрая сітуацыя з грашыма, каб яшчэ беларусам даваць. Ну і яшчэ пра два бакі афіцыйнага аптымізму. Гомсельмаш адсправаздачыўся, што 2021 год скончыў з прыбыткам у 602 тысячы рублёў. Добра? Добра. Вось толькі і запазычанасць прадпрыемства таксама за гэты час вырасла на 3,2%. І на канец 2021 склала 1 мільярд і 235 мільёнаў рублёў. Валер Руселік, Белсат. І ў апошняй частцы нашай праграмы два матэрыяла са сталіцы Літвы. Фотавыстава з назваю «Ваенны амулет» адкрылася ў Вільні. Трое украінскіх фотографаў, якія цяпер застаюцца на радзіме, 8 гадоў фіксавалі падзеі, што адбываліся там. Падрабязней Алёна Дубовік. Выстава складаецца з трох частак. Першая, зробленая фотографам Сергеем Мельченко, распавядае пра антытэрарыстычную аперацыю на Донбасе ў 2014 годзе. Другая частка, зробленая фотографам Андреем Ламакінам, распавядае пра ўзбраенне, якое пачалося ва ўкраіне пасля ўварвання Расіі ў Крым. І трэцяя частка – гэта серыя фотаздымкаў фотографа Алексея Харэя. Яна прысвечана сучасным падзеям ва ўкраіне. Алексей Харэй служыць у тэрытарыяльнай абароне і фатаграфуе падзеі, якія адбываюцца навокал. Ягоная серыя называецца «Сем». Серыя з братамі-блізнюкамі Сергея Мельнішэнкі распавядае пра прызыў 2014 года і называецца «Ваенкамат». Упершыню гэтыя фотаздымкі паказалі пасля Майдану ў 2015-м. Серыя Андрэя Ламакіна пра ўзбраенне ўкраінцаў называецца «Амулет». Ва ўкраіне няма закону аб захоўванні зброі ў дамах мірных жыхароў. Адзіная магчымасць займець зброю – гэта купіць паляўнічую стрэльбу. Пасля 2014 года ва ўкраіне прадалі рэкордную колькасць стрэльбаў. Да сакавіка 2015-го каля 900 тысячаў адзінак. Нам, скажем, тут в Литве и, наверное, в других странах мы думаем, что война началась 24 февраля этого года, а для украинцев война началась в 2014 году. И, может быть, мы этого не осознавали, а люди в Украине, у них были близкие, родные, кто воевал. Вот это вся выставка вот про войну, которая уже длится, можно сказать, 8 лет. Выстава праходзіць у Віленскім беларускім музеі імя Івана Луцкевіча. Арганізатары называюць яе знакам салідарнасці з украінцамі. Культуру Украины мало кто ведае, мало кто успрымае. У замежжы вядомая славянская культура, гэта расійская. Нам здаецца, што гэта глыбока неправільна, таму мы хацелі цяпер трошки прадставіць тую украінскую культуру, украінскіх фотографаў дзеля утварэння такога балансу. Мы разумеем, што гэта акт салідарнасці. Важна, што гэта зрабілі беларусы, бо мы ведаем, што афіцыйная беларуская ўлада робіць не тое, што хацелі беларусы. За пару гадзінаў пасля адкрыцця выставу наведалі каля 50 чалавек. Убачыць фотаздымкі можна будзе да 19 ліпеня. Алена Дубовік, Белсат. Памылка 403 ў камп'ютарных тэхналогіях яна забараняе доступ і можа з'явіцца ў выніку няправільных дзеянняў або непаладак. Спектакль РР-403 паводле п'есы кіраўніка свабоднага тэатру Мікалая Халезіна паказалі ў Вільні амаль праз год пасля прэм'еры, якая напрыканцы траўня 2021 прайшла ў эстонскай сталіцы Талліне. Гэта гісторыя першай ахвяры беларускага пратэсту ў паслявыбарчы перыяд жніўня 2020 года Александра Трайкоўскага. Аднак галоўны герой спектаклю не ён, а сілавік, які забіў бяззбройнага дэманстранта. Аўтары і гледачы выкажуць свае меркаванні і ўражанні напрыканцы аб'ектыву, а далей працягне сваю працу студыя Белсат. Да пабачэння.
Получилось так, что у меня появилась возможность поговорить с офицерами «Алмаза», которые из того самого подразделения, из которого человек убил Александра Тарайковского. И я написал пьесу о том, как человек, который убил мирного демонстранта, что переживает он. Kui võimud maha summutavad, siis ujume välja. Aga kui algatavad juurde, siis on perse majas. Ты понимаешь, что этот человек уже ничего не найдет в своей жизни, кроме вот этого вот ужасного воспоминания, которое будет его преследовать всю его жизнь. А может быть, он найдет еще тюрьму, да, там как бы. Тогда еще все станет более драматично. Проживание этого всего, это было самым сложным, и для наших эстонских актеров это тоже было открытием, как сегодня в Европе в 2020 году проходили те пытки, изнасилования, расстрелы, которые проходили. Ну, поэтому мы и есть, поэтому и мы и работаем для того, чтобы говорить об этом. Щиро скажу, я не знаходила у себе, старалася знайти, не могла знайти у себе емпатію до героїв здагнутих. І не можу сказати, що переживання їх були мені близькі. По-моему, ничего особенного в этом спектакле нам не показали. Я это связываю именно с тем, что действительно прошло слишком мало времени. Нету черного и белого, и это красиво. Жизнь никогда не бывает, как это сказать, простая.